1981 годзе на маленькі анімацыйны кінаэкран выходзіць песня пра зубра. Экранізацыя знакамітай лацінамоўнай паэмы Міколы Гусоўскага, створанай на пачатку 16 стагоддзя. Кніжка стала першай спробай перавесці на мову анімацыі складаны філасофскі тэкст эпохі адраджэння, напоўнены разважаннямі пра прызначэнне чалавека, яго адказнасць перад прыродай і гісторыяй. Белавусаў жа не проста ілюстраваў паэму, а стварыў візуальную метафару яе асноўных ідэй. Рэжысёр адмовіўся ад стандартнага канвеернага падыходу, які патрабаваў малявання прамежкавых фазавых кадраў адзін за адным, чым максімальна наблізіў сваю тэхніку да непасрэдна жывапісу, дзе адзін кадр плаўна перацякае ў наступны праз, прабачце за тавталогію, такі наплыў. Такое рашэнне імкнулася перадаць не лінейны рух, а пульсацыю самой думкі, імклівую, супярэчлівую, неўтаймаваную. Гэты метад патрабаваў велізарных высілкаў ад мастакоў, але ён жа дазволіў дасягнуць на экране эфекту жывапіснага палатна, якое ажывае.